Ого, аж 8 глядачоў адразу. Я тады не буду затрымлівацца асабліва і пачну хіба што такую больш-менш сэнсоўную частку нашай сённяшняй сустрэчы. Вось, я даўненька ўжо, так гэта трэба прыбраць. Даўненька ўжо я абяцаў асобны этэр на тэму дэпрэсіі. І так атрымалася, што учора мы разам з маім сябрам, аднагрупнікам... Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. На прагляд ад Міраслава. Вялікі дзякуй. Вялікі дзякуй. Зараз мы гэта занясем у чаргу. Што у нас тут? Ну, сёння мы, мабыць, не паглядзім ужо, і тым больш, што... Хаця не ведаю, калі там кароткае штосьці, можна будзе пад канец стрыму. Так, дзе тут моя чарга? Пу-пу-пу. Вось яна. Калі што, ёсць Google Sheet документ у Дыскордзе з чэргамі. Так, а што тут? Ты атрымліваецца 10 хвілінаў. Ахуеннае відэа, дзякуй. Карацей, яно цалкам замоўленае. Так. Цудоўна, дзякуй вялікі. Гэта тое відэа, якое я безумоўна паглядзеў бы і па-за стрымам. Вельмі удзячны вам за гэтую замову. Ахуенна, браты. А гэта сёння будзе пра дэпрэсію. Так, сёння будзе пра дэпрэсію. Я пачаў пра гэта распавядаць, але мне донат прыляцеў о 1 еўра. Дык вось. Вяртаемся. Так, мне трэба тут чат падправіць. Вяртаемся. Я даўно абяцаў нейкі этэр, стрым па дэпрэсіі. І так атрымалася, што ўчора мы разам з маім аднагрупнікам, сябрам, палякам, арганізоўвалі лекцыю на ноч біёлагаў. Гэта такое мерапрыемства для вучняў школаў, якое мае на мэце прывабіць маладых людзей да таго, каб яны да нас паступалі, у нас вучыліся. Вось. Ну і лекцыя была такая навукова-папулярнага фармату. І я падумаў, што гэта было б добрай нагодай для мяне, пакуль гэта ўсё ў мяне ў галаве свяжо, правесці стрым, лекцыю па дэпрэсіі. Чым мы з вамі сёння і займемся. Чаму, у прынцыпе, мяне гэта тэма так зацікавіла з самага пачатку? Ось я не ведаю, ці ёсць сярод гледачоў людзі, якія карыстаюцца твіттерам, але калі ёсць, я думаю, вы заўважылі, што насамрэч кожны другі карыстальнік твіттера, а мабыць, у прынцыпе, кожны другі беларус у інтэрнэце мае там посты, трэды, цэлыя нават аккаунты часамі, якія прысвечаны таму, як ён змагаецца з дэпрэсіяй, наколькі гэта важная складня ягонага жыцця. І шмат каго магло проста паўстаць пытанне, ці дэпрэсія гэта ў прынцыпе хвароба, і ці гэта не з'яўляецца нейкай выдумкай зумераў, якія ў чарговы раз знайшлі нагоду для пакутаў. Вось. Ну і зацікаўленасць гэтай тэмы прывяла мяне да лишь бы не работаць правільна. То бок, ну, прыкладна такое меркаванне існуе у такім больш-менш правым і насамрэч сярод, у прынцыпе, людзей, якія не сутыкаліся з дэпрэсіяй, якія
ад прыроды такія здаравенькія багатыры беларускія, вось, што ну, дэпрэсія гэта вось сапраўды такая чарговая нагода, каб цябе пашкадавалі, каб усе звярнулі на сябе ўвагу. Ну, мы, дарэчы, сёння да гэтага яшчэ вернемся бліжэй да канцу нашай лекцыі, да гэтай тэмы. Яна насамрэч не зусім беспадстаўная, ну, мы пра гэта з вами паразмаўляем. Дык вось, што ж такое дэпрэсія ў прынцыпе? Што гэта за хвароба такая, ці гэта ўвогуле хвароба? Значыцца, дэпрэсія гэта адсутнасць цян. Ну, слухаю, у значнай ступені, ведаеш, таму што вось, што такое дэпрэсія ў прынцыпе? Ці мы, дарэчы, ну, я спадзяюся, мяне добра чутна зараз. Дык вось, ці мы ў прынцыпе можам даць нейкую дэфініцыю канкрэтную гэтай хваробе? Праблема ў тым, што дэпрэсіяй увогуле у дыскурсе і ў прынцыпе, ну, так бы мовіць, у медыа і нават там на старонках Вікіпедыі называецца увогуле што заўгодна. Ось такая праблема. То бок, вы калі пагугліце артыкулы пра дэпрэсію, напрыклад, на той жа Вікіпедыі, у вас будзе асобны артыкул пра дэпрэсію увогуле, як нейкую сацыяльную з'яву, будзе артыкул пра Major Depressive Disorder, тое, што звычайна называюць яшчэ клінічнай дэпрэсіяй. Асобны там пра біпалярны, ну гэта зразумела там. І проста там тысяча розных артыкулаў яшчэ на тэму там біялагічнай прыроды, псіхасацыяльнай, культурнай, што вось дэпрэсія гэта такія следствы расізму і так далей. Бок у прынцыпе у дыскурсе прынята называць дэпрэсіяй у прынцыпе ўсё што заўгодна. І у такой сістэме каардынат насамрэч сапраўды любы чалавек, які у жыцці калі-небудзь сустракаўся з нейкімі перашкодамі і быў пад уплывам пэўнага стрэсу, які сур'ёзна ўплываў на ягоны стан псіхалагічны. Ён мог бы сказаць, што вось я перажыў дэпрэсію. І насамрэч такі падыход ён вельмі дрэнна ўплывае менавіта на то, як грамадства бачыць гэтую праблему. Таму што сапраўды людзі, якія хворыя на клінічную дэпрэсію, яны атрымліваюць, што яны як бы разам з імі. Разам з тымі людзьмі, якія проста сабе прыдумалі дэпрэсію. Разам з людзьмі, якім як бы дэпрэсію выклікаў расізм, там, прыгняценне як бы культурнае і гэтак далей. І мы сёння будзем размаўляць менавіта пра дэпрэсію клінічную, то есть тое, што называецца Major Depressive Disorder, тое, што мае пэўную дэфініцыю, пэўныя крытэрыі і пэўную базу літаратурную, ну і даследчыцкую такую. Вось, дык вось, што ж такое дэпрэсія ў прынцыпе? Ёсць розныя, зноў ж такі, падыходы нават да накрэслення дэпрэсіі вось гэтай клінічнай. Мне найбольш падабаецца падыход, калі мы дэпрэсію накрэсліваем як пэўны такі перачань сімптомаў. То бок, што характэрна для людзей з дэпрэсіяй. Мы як бы вызначаем гэтую хваробу праз проста там спіс гэтых сімптомаў. Вось, па-першае, што трэба сказаць, дэпрэсія гэта ангедонія. То бок, часта існуе такое памылковае мысленне, што дэпрэсія гэта нібыта сумны настрой, што чалавеку сумна, вось у яго памер сабака, не ведаю, яго звольнілі з працы, і ён вось такі увесь затуманены, блукае сабе па месцы, слухае, не ведаю, там молчат, дрычат дома,
Вось. Але гэта хутка праходзіць, і это не дэпрэсія насамрэч. Што такое дэпрэсія? Гэта адсутнасць барваў, адсутнасць фарбаў. Вось як вы бачыце зараз на маёй вебцы, гэта такая ілюстрацыя на сённяшнюю лекцыю, што для людзей з дэпрэсіяй складана адчуць у прынцыпе якую-кольвачы эмоцыю. Вось радасць, смутак, не ведаю. У людзей часта праблемы нават з матывацыяй і брак, адсутнасць прагі да жыцця. І вось гэта называецца ангедонія. Таму што гедонізм гэта акурат вось імкненне да асалоды, імкненне да пэўных радасцяў у жыцці, альбо наадварот, для таго, каб пачуць такі светлы смутак, як гэта часта называецца. У людзей з дэпрэсіяй гэтага няма. То бок іх увогуле не цікавіць жыццё. Вось такі спецыфічны стан. Але гэта не адзіны такі сімптом, ёсць іншыя, напрыклад, рознага кшталту нарушэнні ў псіхафізіцы. То бок часта людзі з глыбокай дэпрэсіяй, яны не здольны нават устаць з ложку. Вось, мабыць, вы сустракаліся ў сваім жыцці з такімі людзьмі, якія там захоўваюць смецце ў маразільніку, якія не могуць прыбрацца ў пакоі, спяць на крэслах з клапамі і гэтак далей. Не мыюць посуд. Вось, я думаю, вы бачылі гэтыя шматлікія відэа там у інстаграме ці тыктоку, як прыязджае клінінгавая служба да каго-небудзь у кватэру, а там проста ўся кухня заваленая гэтым посудам, не ведаю, там па падлозе раскінутыя там брудныя труселя і гэтак далей, там шкарпэткі і серветкі ад самі ведаюць чаго. Вось, і гэта, ў прынцыпе, таксама адзін з сімптомаў дэпрэсіі. Вось. Пра што яшчэ можна сказаць? Гэта усялякія парушэнні у прынцыпе, у пазнаўчай дзейнасці. І самі разумееце, што, вядома, пачынаецца дэпрэсія там лёгкая, яна не з таго, што чалавек адразу не можа ўстаць з ложку, прачынаецца і неўзабаве ён такі знянацку такі пачынае як бы пераставаць адчуваць жыццё. Насамрэч гэта ўсё можа адбывацца паступова. Людзі з лёгкай дэпрэсіяй могуць гэта выражаць па-іншаму. І для тэставання дэпрэсіі, у прынцыпе, вось што выкарыстоўваецца. Таму што часта людзі думаюць, што у нас псіхабіялогія, яна настолькі моцна развілася, што мы можам, у прынцыпе, зрабіць, там, не ведаю, які-небудзь аналіз крыві і паглядзець, што там у чалавека ўнутры, і зрабіць выснову. Вось ён піздзіць пра тое, што ў яго дэпрэсія, ці не піздзіць. Насамрэч, у нас такіх моцных крытэрыяў няма біялагічных. І далей я буду распавядаць, чаму. Таму што калісьці мы думалі, што ў нас ёсць такія крытэрыі. І гэта вельмі сумна зараз скончваецца. Высновы аб тым, ці ёсць у чалавека дэпрэсія, робяцца на падставе анкетаў. Ёсць такі тэсцік, вось, напрыклад, тэст Бека. Я яго кідаў у свой тэлеграм-канал, можете таксама прайсці. Я, дарэчы, праходзіў гэты тэст. У мяне там апынулася 9 пунктаў, і карацей мне сказалі, што ў мяне дэпрэсіі ніхуя няма. Вось, але некаторыя мои падпісанты пісалі у каментах потым, там у кагосьці была лёгкая дэпрэсія, у кагосьці сярэдняя. Вось, і вядома, гэта на адной гэтай падставе не можна цвердзіць, ці ёсць у вас дэпрэсія ці не, але гэта такая добрая нагода задумацца пра свой стан і, магчыма, скарыстацца з дапамогі спецыяліста. Вось, ёсць яшчэ такое класычнае вызначэнне для дэпрэсіі, зноў ж такі праз Бека. Гэта такая называецца трыяда Бека. Гэта вызначэнне праз нейкі ўнутраны стан, што мне не вельмі падабаецца, але гэта такая
широка прынятая дэфініцыя, што вось у асобы з дэпрэсіяй незнікомыя думкі негатыўныя адносна сябе, адносна атачэння і адносна будучыні. Это называецца трыада Бека. Чаму мне не вельмі падабаецца гэтае акрэсленне, гэтая дэфініцыя? Таму што нам прыходзіцца абапірацца на пиздёж пацыента. Ось. А калі мы глядзім на сімптомы, напрыклад, тыя, што я апісаў, калі у чалавека пэўныя праблемы з памяццю там пачынаюцца, з матывацыяй, з прагай да жыцця. Вось у такіх выпадках мы ўжо мы можам быць больш пэўныя нашых высноваў на падставе агляду. Дэпрэсія гэта хвароба, мы ўжо з гэтым вызначыліся з вами. Наконт таго, што да яе вядзе, пакуль што мы абмяркоўваць не будзем, гэта вельмі складанае пытанне. Але я думаю, мы з вами пачнем у прынцыпе з такой простай, здавалася б, рэчы, адначасова складанай, таго, як убачыць дэпрэсію сярэдні спажыўца у сетцы ці там, не ведаю, у медыа любых кшталтаў, у поп-культуры. Вось, я думаю, вы неаднаразова сустракаліся з якімі-небудзь такімі картинками, типу, что такое дэпрэсія? Вось ёсць у вас там 3 нейрамедыятары, вось сератонін, дофамін, там хуйсмакцін. І вось ад суадносінаў гэтых усіх медыятараў у вас мяняецца настрой. Зараз я, мабыць, не знайду конкретно такую картинку. Але сапраўды, вось вы калі запытаеце нават чалавека з якой-небудзь біялагічнай адукацыяй, вот што такое дэпрэсія, вам скажуць, у вас сератаніну просто мала у арганізме, а трэба паднаціснуць як бы на гэтую ўсю тэму. І сапраўды гэта вельмі папулярна. Вось, я вам, мабыць, зараз распавядаю, як у прынцыпе выглядае такая шырока прынятая на сённяшні дзень тэорыя дэпрэсіі. Зараз будуць малюнкі, карацей, аўтарскія. А мабыць, і не будуць, блять. Мне принта нема на компе, пиздец. Я думаю, каб патлумачыць вам, у прынцыпе, як выглядалі даследаванні дэпрэсіі у гісторыі. Пачнем з таго, што, у прынцыпе, з чаго складаецца нервовая сістэма чалавека. Хто ведае? Як называюцца гэтыя клеткі, з якіх складаецца наша нервовая сістэма? І, у прынцыпе, любая нервовая сістэма жывога арганізму. А я пакуль паспрабую зразумець, ці ёсць у мяне якая-небудзь прылада для таго, каб маляваць. Стоп, гэта не те ж. Вось яно, блядь. Чаму я думаў, што гэта называецца прынт? Так. Зараз, значыць, все будзе. Так. Так. І...
І вось так, мабыць. Ці зараз вывеўся гэты Paint. Ніхера не вывелася, здаецца. Нейкі чорны экран. Я хз, у чым праблема. О, вось. Вось. Ёсць яно. Так. Зараз будуць аўтарскія малюнкі для малюткі. Значыцца, нервовая сістэма чалавека, яна складаецца з нейронаў. Ось. Што такое нейрон? Гэта такая клетка. Ось тут яе ядро, допустим, знаходзіцца. І ось яна мае один такі вялікі адростак. І на канцы тут, допустим, такая херня. Для того, каб контактаваць з іншым нейронам. А тут вось ёсць такія, як бы, караценькія адростачкі, якія служаць для того, каб з гэтай клеткай контактаваў іншы нейрон. І гэтыя даўгія такія адросткі, яны называюцца аксонамі, а вось гэтыя каротенькія называюцца дэндрыты. А гэта цела нейрону, дзе знаходзіцца ядро. Дык вось, вось гэтае месца контакту паміж адной нервовай клеткай і іншай называецца сінапс. Вось. Чаму гэта для нас важна? Таму што нейроны, яны кантактуюць адзін з адным праз нейрамедыятары. Так, як нам тут? Вось. Намалюю гэта больш так, каб гэта было больш ясна. Вось. Нейроны, яны кантактуюць адно з адным праз вось такія сінапсы. І ў гэтых сінапсах ёсць спецыяльныя пузыркі, якія называюцца везікулы. У гэтых пузырках знаходзяцца нейрамедыятары. Як бы нам гэта тут намаляваць? Пам-пам-пам. Карацей, неяк так, хай будзе. Гэта такія малекулы, якія ў гэтых пузырках знаходзяцца і чакаюць свайго часу. Калі на гэтую клетку паступае нейкі сігнал, і яна павінна яго перадаць на іншы нейрон, гэтыя пузыркі, яны зліваюцца вось з мембранай, і нейрамедыятар, ён выходзіць наружу, вось у гэты самы сінапс. Так. Піша, недзе я ўсё гэта бачыў. У школе? Хутчэй за ўсё. Вось. І што адбываецца далей? Вось у нас выдзеліўся нейрамедыятар, і ён павінен знайсці сабе на наступным нейроне адпаведны рэцэптар. Рэцэптары гэта такія бялочкі, якія ўбудаваныя ў мембрану нейрону. Вось. Яны здольныя спецыфічна звязваць нейрамедыятар. Вось гэта чырвоненькі наш нейрамедыятар, які быў выдзелены адным нейронам, адной клеткай, і ён звязваецца вось тут з гэтым рэцэптарам. Каб гэта было лепей бачна.
Вось ён звязваецца з рэцэптарам, і гэтае звязванне з рэцэптарам прыводзіць да таго, што сігнал, які быў транспартаваны праз гэты нейрон, ён пераскоквае сюды і далей транспартуецца да іншых нейронаў, альбо, не ведаю, напрыклад, да мышцаў. Гэта можа быць, могуць быць абсалютна розныя сеткі нейронаў. Вось так выглядае любы фактычна сінапс у нервовай сістэме. Розніца тычыцца толькі таго, якія нейрамедыятары выдзяляюцца і на якія рэцэптары яны дзейнічаюць на суседнім нейроне. Вось. І дэпрэсія праз доўгі час тлумачылася у наступны спосаб. Вось у нас ёсць нейрамедыятары, якія называюцца монааміны. Яны маюць агульнае хімічнае паходжанне, сінтэзуюцца ў арганізме з аднаго і таго ж субстрату. І гэта вось група, да якой адносяцца сератанін, дофамін і норадреналін. І дэпрэсія тлумачылася тым, што у асобаў, якія гэтай хваробай заахвочаны, так бы мовіць, не ведаю, яны маюць абніжаны ўзровень нейрамедыятараў у сінапсы, у гэтай сінаптычнай шчыліне. І галоўным чынам гэта вось казалася пра сератанін. Таму што які яшчэ элемент варта дадаць да гэтай сістэмы? У гэтым нейроне, які выдзеляў пэўны нейрамедыятар, існуе сістэма, якая дазваляе гэты нейрамедыятар вярнуць на месца. Таму што мы ж не хочам, каб у нас увесь час гэты нейрамедыятар уплываў на наступны нейрон і такім чынам яго актываваў. Нам жа трэба ў пэўны момант гэты ланцужок разарваць. І ў гэтым нам памагае такі наступны белок, які знаходзіцца ў гэтым прэсінаптычным нейроне, які займаецца тым, што ён гэты нейрамедыятар пераносіць зноў у нейрон, у клетку. І такім чынам, як бы з аднаго боку, гэта эканамічны падыход, таму што нам не трэба пастаянна займацца сінтэзам гэтых медыятараў, мы іх можам проста рэюзаць. Вось. А у людзей, у якіх дэпрэсія, вось гэты механізм, ён як бы узмоцнены. То бок сератанін, ён звяртаецца у першапачатковы нейрон занадта хутка. І з гэтага як бы поводу у сінапсах выступае як бы недахоп гэтага сератаніну. І вось доўгі час такая тэорыя дэпрэсіі была дамінуючая. Ну, гэта мінулыя стагоддзя, гады недзе 70-е. Гэтая тэорыя была вельмі распаўсюджаная. Тады пачалі з'яўляцца першыя антыдэпрэсанты, дарэчы, якія працавалі спачатку не зусім на гэтай падставе, але іх прынцыпам было тое, што яны мелі падвысіць узровень сератаніну у сінапсах і такім чынам дапамагчы пацыенту з дэпрэсіяй. То бок мы падвышаем сератанін, значыцца, у пацыента будзе добры настрой і ахуенчык. Дэпрэсія вылікаваная. Сапраўды там былі даследаванні, якія паказвалі, што так, антыдэпрэсанты дапамагаюць хворым дэпрэсіяй, усё добра. Я не буду зараз спыняцца на тым, што былі розныя тыпы антыдэпрэсантаў, бо іх сапраўды было шмат. Не ўсе антыдэпрэсанты былі інгібітарамі вось гэтага зваротнага вяртання нейрамедыятараў.
Некаторыя з іх паляпшалі менавіта сінтэз нейрамедыятараў. Вось. І ўсё нібыта выглядала добра, але тут пачынаюцца ў нас першыя праблемы, насамрэч. І, магчыма, вы ўжо маеце свядомасць пра гэтыя праблемы. Таму што антыдэпрэсанты маюць пэўныя непажаданыя дзеянні на арганізм, сярод которых галаўныя болі, галавакружэнне, сухасць у роце, праблемы са зрокам, панос, дыярэя, праблемы з памяццю, насамрэч, бяссонніца, і, што самае галоўнае, антыдэпрэсанты падвышаюць рызыку суіцыду. Асабліва сярод групы насельніцтва да 25 году жыцця. Хаця, здавалася б, нібыта антыдэпрэсанты менавіта павінны нас абараніць ад такога захоўвання, таму што, якая асноўная праблема з дэпрэсіяй, тое, што чалавек не чуе прагі да жыцця і не бачыць у ім сэнсу, ён хоча проста яго скончыць. А антыдэпрэсанты, яны павінны бараніць ад дэпрэсіі, дапамагаць нам у ёй і такім чынам нібыта спыняць чалавека перад такім непажаданым для нас дзеяннем. Але аказваецца, што не. Насамрэч, антыдэпрэсанты дзейнічаюць адваротна, і гэта тлумачыцца часамі ў наступны спосаб. Насамрэч, мы не ведаем дакладна, чаму гэта так адбываецца, але можна нейкую тэорыю як бы да гэтага далучыць, што асоба з дэпрэсіяй, яна адчувае ангедонію, адсутнасць прагі да жыцця, і насамрэч такое вынішчэнне такое, як бы гэта сказаць па-беларуску, істашчэнне, то бок адсутнасць энергіі, адсутнасць імпульсу да дзеяння. Не можна ўстаць з ложку, не можна памыць посуд, не можна дабрацца да туалету. І антыдэпрэсанты, калі яны пачынаюць дзейнічаць, яны як бы гэту самую энергію чалавеку вяртаюць. Але суіцыдальныя думкі, яны нікуды не дзяваюцца ад антыдэпрэсантаў. І асоба, яна проста адчувае неабходнасць пакончыць жыццём. У яе з'яўляецца да гэтага энергія, яна бярэ і Роскомнадзор. Вось. І насамрэч, калі б антыдэпрэсанты сапраўды дзейнічалі і дапамагалі, нават, дапусцім, яны падвышаюць там рызыку суіцыду, але, дапусцім, яны дапамагаюць вылікаваць дэпрэсію, там нейкі надзор трэба над пацыентам і ўсё такое, але, яны ж сапраўды эфектыўныя, правда? І тут з'яўляецца наступная праблема, а дакладней, проста цэлы шэраг праблемаў, які пачаўся з даследаванняў такога аднаго выбітнага псіхіятра, можна так сказаць. Гэта мы прыбярэм пакуль што. Ось. У канцы 90-х вось гэты цудоўны чалавек, якога завуць Ірвін Кірш, прафесар Ірвін Кірш, вось ён пачаў даследаванні, якія насамрэч не вельмі тычыліся эфектоўнасці антыдэпрэсантаў. Яго цікавіў эфект плацэба. Вось гэта галоўная ягоная навуковая цікавасць такая. І ён быў упэўнены, што антыдэпрэсанты вельмі добра дзейнічаюць. Вельмі добра дзейнічаюць.
І яго цікавіла толькі тое, які ўплыў эфект плацэба можа мець на ток дэпрэсіі. Што такое эфект плацэба? У прынцыпе, мы не ведаем, што такое эфект плацэба. Мы не ведаем, што это такое, як бы мы можам толькі акрэсліць гэта так, што гэта нейкі такі механізм, які дазваляе уздзейнічаць на пацыента без стасавання мэтавага леку такога. То бок, напрыклад, мы даем чалавеку таблетачку з цукрам і кажам, вось у гэтай таблетцы знаходзіцца лек, а яго там насамрэч няма. А потым мы глядзім на тое, як гэта уздзейнічала на ягоны стан, і апыняецца, што эфект значны, хаця ніякага леку не было, ніякага сапраўднага лекавання, проста пустая таблетка. І сам факт таго, што пацыент прымаў пустую таблетку, ужо дапамог яму у лекаванні ягоных праблемаў, тых ці іншых. Вось гэты прынцып ён не заўсёды працуе, дарэчы. Напрыклад, з антыбіётыкамі не вельмі атрымліваецца. Не можна даць чалавеку з якой-небудзь інфекцыйнай хваробай бактэрыяльнай плацэба і чакаць ад яго, што ён сам вылікуецца. Не. Але, напрыклад, такая цікавая рэч, што існуе метода плацэба-аперацыі, калі праводзіцца хірургічная аперацыя на чалавеку, у якой ён проста уводзіцца пад наркоз, альбо ствараецца такая машынерыя, пэўная ілюзія таго, што над ім праводзіцца аперацыя, там, сапраўды робіцца нейкі надрез, там, вось, усё такое. Усе прызнакі аперацыі праводзяцца, каб пацыент думаў, што сапраўды над ім штосьці зрабілі. Але насамрэч нічога там не адбываецца, такі фокус, і потым па аперацыі чалавек сапраўды пачынае адчуваць сябе лепей. Вядома, гэта не можа быць, там, не ведаю, у выпадку якой-небудзь сур'ёзнай стадыі раку ці іншых цяжкіх захворванняў, але з такімі не вельмі значнымі гэта сапраўды працуе. Вось. І ён займаўся даследаваннем гэтага эфекту плацэба. Таму што дэпрэсія — гэта хвароба, якая мае вельмі вялікае дачыненне да нашых паводзінаў. І, у прынцыпе, эфект плацэба сапраўды вельмі моцна ўплывае на тое, як пачуваецца дэпрэсант. Я не ведаю, як гэта сказаць адным словам. Асоба хворая дэпрэсія, увесь этэр над гэтым задумваюся. Насамрэч, нават мне здаецца, што, мабыць, беларуская мова проста недастаткова як бы лаканічная ў гэтым сэнсе. Хаця і ў ангельскай мове, здаецца, няма. Вось добра было б такое слово адно. Без стыгмы, але ось каб было такое слово проста для зручнасці. Дарэчы, колькі нас зараз там глядзіць? Цікава. Там не парасходзіліся яшчэ. Ёсць яшчэ. Дык вось. Ён займаўся даследаваннем плацэба. І што апынулася? Ён параўноўваў эфект плацэба у лекаванні дэпрэсіі з сапраўднымі антыдэпрэсантамі. І тое, што ён атрымаў у выніку, яго, так бы мовіць, вельмі здзівіла. Таму што апынулася, што насамрэч няма ніякай клінічнай розніцы. Не ведаю, як гэта нават скапіяваць. Няма ніякай клінічнай розніцы паміж антыдэпрэсантамі і плацэба. А навошта мы ўвогуле праводзім такое параўнанне, як я ўжо сказаў? Нам цікава зразумець, вось эфект, які мы атрымліваем ад антыдэпрэсантаў, ён абумоўлены менавіта тым, што асоба прымае лек, ці тым, што гэты лек дзейнічае. І вось з ягоных даследаванняў, толькі як бы мне гэта вывесці?
Так, так, так. Так, так. Мабуть, ми додадим сюди ось так. Ось так. І ось так. Я не ведаю, як я гэта яшчэ магу зрабіць. Ось. Вось. Тое, што ён атрымаў у сваіх даследаваннях. Ён правёў метааналіз. Што такое метааналіз? Гэта аналіз проста ўсіх літаратурных даных, якія існуюць на тую ці іншую тэму. Таму што адно даследаванне навуковае гэта, канешне, добра, але лепей было б мець пэўную статыстыку па гэтых даследаваннях. І вось вы тут бачыце, што злева, там дзе JUAC, гэта група пацыентаў, якая прымала антыдэпрэсанты, правей плацэба, і з самага правага боку гэта група, якая не прымала леку, не была лекаваная. І апыняецца, што сапраўды ёсць значны эфект у выпадку антыдэпрэсантаў у параўнанні з асобамі, якія не былі лекаваныя. Але калі мы параўнаем эфекты ад плацэба і антыдэпрэсантаў, апыняецца, што розніца паміж імі, яна проста незначная. Яна значная статыстычна, але статыстычная розніца і клінічная розніца гэта дзве вялікія розніцы. Статыстычны эфект, ён як бы кажа нам толькі пра тое, што мы хочам, каб яно нам пра гэта казала. То бок, наступнае даследаванне вам пакажу, якое было пазней зроблена. Гэта не так, што толькі ў 90-х гадах падобныя даследаванні рабіліся. 2002-2008 годы. Зноў ж такі, розніца паміж лекам і плацэба 1,8 пунктаў. Статыстычна гэта значная розніца, але на практыцы няма ніякага адрознення ў стане пацыентаў, якія прымалі антыдэпрэсанты, ад стана пацыентаў з плацэба. І гэта 1,8 пунктаў, гэта розніца, якую немагчыма заўважыць у клініцы. І вось тут NICE, гэта такі інстытут народны, як бы нацыянальны здароўя у Великабрытаніі, ён прапанаваў клінічны крытэрый для дэпрэсіі ў 3 пункты. Ось па гэтай шкале. І апыняецца, што антыдэпрэсанты не адпавядаюць гэтаму крытэрыю. Гэтая розніца ў 1,8 пунктаў гэта не існуючая розніца на практыцы. Яна існуе ў разліках, у статыстыцы, але ў клініцы мы розніцы паміж антыдэпрэсантамі і плацэба не бачым увогуле. Наступнае даследаванне таксама гэта паказалі. То бок, вось вам год 2019. Даследаванне, якое займалася аналізам антыдэпрэсантаў, там розных тыпаў, по-моему, 21 антыдэпрэсант быў даследаваны. І ў кожным з выпадкаў вы бачыце статыстычную розніцу паміж ім, паміж плацэба і лекам сапраўдным. І вось тут па правым баку вось гэтыя пункты самыя, пра якія я казаў. Ніводны з гэтых лекаў не адпавядаў крытэрыю клінічнай значнасці. Зноў ж такі звяртаю ўвагу, шаноўнае спадарства, Кірш не казаў пра тое, што антыдэпрэсанты не працуюць. Антыдэпрэсанты працуюць, маюць значны клінічны эфект, але гэты эфект ён абумоўлены не дзеяннем на сератанінавую сістэму, на сінапсы. Яно абумоўлена нечым іншым. Нечым іншым, і што падпадае пад проста эфект плацэба. І насамрэч
вось гэтая сератанінавая тэорыя цудоўная, пра якую я вам распавядаў, яна на сённяшні дзень знаходзіцца ў стане забітым фактычна. Вось у 2022 годзе выйшаў такі вялікі метааналіз таксама. Монкрыф і сааўтараў таксама вельмі цікавыя аўтары, ось Монкрыф, які на падставе даследавання розных чыннікаў, там генетычных, там даследавання рэцэптараў, даследавання сератаніну, там трыптафану, крыві і гэтак далей, там розныя былі рэчы. Сцвердзілася, што насамрэч на сённяшні дзень няма ніякіх падставаў лічыць, што вось механізм, які я вам паказваў раней, вось гэты цудоўны, сінапсамі, сератаніны, ён як бы не вытрымлівае крытыцы. Вось гэтага не адбываецца, хутчэй за ўсё, у нашай нервовай сістэме. Не тое, што там нейрамедыятары не перадаюць інфармацыю, яны перадаюць, сапраўды. Але гэта не мае ніякага дачынення да дэпрэсіі. Вось менавіта там абніжаны ўзровень сератаніну, проста гэта пшык. Няма. То бок раней уже былі пэўныя сумневы, таму што, напрыклад, калі пацыент пачынае ўжываць антыдэпрэсанты, узровень сератаніну у сінапсах, ён расце адразу. Мы гэта ведаем дакладна. Але эфект ад лекавання ён наступае як мінімум праз 2 тыдні. І раней гэта тлумачылася тым, што вось сератанін, ён як бы запускае пэўныя механізмы у самой нервовай сістэме, перабудоўвае яе на правільны лад, і вось гэта займае пэўны час. Ну, а паняць, што гэта ўсё бздура абсалютная. То бок на сённяшні дзень вось гэтая тэорыя 70-х гадоў, яна, ну, абсалютна гэта вось, не ведаю, як крывапусканне, якое, мабыць, на пэўны час задавальняла нас, але, ну, з улікам сённяшніх даных мы не можам сказаць, што сератанін сапраўды неяк звязаны з дэпрэсіяй. Тут я зраблю невялічкі адступ. У прынцыпе, калі вы чуеце ад каго-кольвача, што нейкі нейрамедыятар абумоўлівае як бы пэўны псіхалагічны стан, пэўны настрой, можаце пляваць гэтаму чалавеку ў твар і слаць яго нахуй. Таму што нейрамедыятары, вось адзіная функцыя нейрамедыятараў, якая існуе ў прынцыпе, гэта перадача інфармацыі. А тое, у якіх ланцугах яна будзе перадаваць інфармацыю, яно як бы это абсалютна іншая гісторыя. То бок гэта проста сродак перадачы інфармацыі. Любы нейрамедыятар. Сам па сабе нейрамедыятар, ён не ўплывае ні на што. Ён не стварае ваш настрой. А гэта не нейкі суп у нашых мазгах, у які ад суадношання розных кампанентаў, там солі, перцу, змяняецца наш настрой. Гэта не так трошки працуе. Вось. І гэта з самага пачатку здавалася ідэатычнай канцэпцыяй. А зараз гэта проста пацвердзілася даследаваннямі. Насамрэч, можна пайсці нават далей. Таму што апыняецца, што некаторыя антыдэпрэсанты не падвышаюць узровень сератаніну у мазгах. Ёсць група лекаў, напрыклад, да якіх адносяцца тыанептына, якія займаюцца абсалютна адваротнай рэччу. Яны абніжаюць узровень нейрамедыятару сератаніну ў дадзеным выпадку у сінапсах. А дзейнічаюць яны дакладна так же сама, як усе астатнія антыдэпрэсанты, якія маюць падвышаць гэты ўзровень сератаніну. То бок, вось у вас тут вы бачыце на гэтым графіку, што вось першы слупок гэта антыдэпрэсанты, якія падвышаюць узровень сератаніну. Другі слупок гэта антыдэпрэсанты, якія падвышаюць узровень норадрэналіну і дафаміну.
гэта тое ж самае, толькі там іншы механізм дзеяння, вось это ўсё. А гэта астатні слупок асобны, гэта наша ацеанаптына, якая абніжае ўзровень сератаніну ў сінапсах. То бок на дзеянне, як вы бачыце, яно прыблізна аднолькавае. Вось тут гэта шкала проста адказу на лекаванне. Дзеянне такое ж самае. Чаму так? Ну, відаць, сератанін сапраўды не мае ніякага дачынення да дэпрэсіі. Альбо мае, проста не так, як мы гэта раней сабе уяўлялі. Ну добра, хтосьці мог бы сказаць. Вось, часта я, напрыклад, чуў такое ад людзей, якія мелі досвед лекавання антыдэпрэсантамі. Яны вось кажуць, ну, добра, вось сератанінавыя антыдэпрэсанты мне не дапамаглі, але вось лекар пачаў мне выпісваць іншыя лекі, і я з дэпрэсіі выкарабкаўся. А што паказваюць даследаванні? Ці ў прынцыпе, ну сапраўды, у нас жа ёсць не толькі сератанінавыя там антыдэпрэсанты, ёсць там дофамінавыя, норэтыналінавыя. Ці ёсць паміж імі нейкая розніца? Ці, мабыць, проста мы пра сератанін так памыляліся, а з дофамінам, норадреналінам усё заебумба там ахуенна добра працуе. Но паняць, што насамрэч ніякай істотнай розніцы паміж дзеяннем розных тыпаў антыдэпрэсантаў розніцы гэта няма. І нават больш вось гэтая практыка пераходу і падбірання антыдэпрэсантаў пад канкрэтнага пацыента паказвае, што пацыенты, якія мянялі антыдэпрэсант, вось вы бачыце тут з левага боку switch, то бок пацыенты, якія пераходзілі з аднаго тыпу антыдэпрэсанту на іншы, а па правым баку вы бачыце проста пацыентаў, якія засталіся на тым самым антыдэпрэсанце. Розніца фактычна адсутнічае. То бок, неважна, які тып антыдэпрэсантаў вы прымаеце, эфект будзе тое же самае. Ну добра, некаторыя крытыкі Кірша казалі, што антыдэпрэсанты, но яны маюць дапамагчы асобам ну зусім цяжкой дэпрэсіі. То бок у нас ёсць там вось такія выпадкі, калі нам нават няма часу думаць, ці даваць пацыенту антыдэпрэсанты, ці не даваць. Ён знаходзіцца ў настолькі хуёвым стане, што нам трэба тэрмінова яго лекаваць. Але апыняецца, што, напрыклад, Кірш, які пачынаў гэтае даследаванне, ён падае такую інфармацыю, што ў яго даследаваннях насамрэч амаль усе пацыенты былі з глыбокай дэпрэсіяй. І толькі ў самым скрайнім выпадку, калі там пункты гэтыя з гэтых тэстаў, анкетаванняў, там перавышаюць проста пэўныя парогі, там ну проста скрайні, сапраўды там максімальныя пункты набіраюць. Сапраўды ў гэтай групе пацыентаў назіраецца значная эфектыўнасць. То бок вось у нас гэта 4,28 пунктаў, гэта больш чым 3, ўсё заебумба, крытэрыі нібыта споўнены, хаця зноў ж такі гэта розніца маленькая, і падобнай розніцы можна дасягнуць проста папраўляючы свой рэжым сну. І што цікава, насамрэч колькасць пацыентаў менавіта з такой дэпрэсіяй, яна складае толькі 11% ад асобаў, якія атрымліваюць антыдэпрэсанты. То бок мы можам казаць, што 89% людзей з дэпрэсіяй не атрымліваюць належнай медычнай дапамогі. Вялікая лічба. Звычайна кажуць шмат насамрэч пра тое, што дэпрэсія ёсць, я выбачаюся, учора чытаў лекцыю на польскай мове, трэба пераключацца, што дэпрэсія ёсць недадыягназаванай хваробай. Але мала хто вам скажа, што насамрэч адсотак людзей,
якія прымаюць антыдэпрэсанты, не маючы пры гэтым дыягназу дэпрэсія, настолькі вялікі, што ў гэта нават складана паверыць. Вось, напрыклад, па дадзеным з 2015 году вы можете бачыць, што у групе людзей, якія, значыць так, тут вы бачыце 3 такія слупкі. Ну, неважна, не асабліва трэба на іх засяроджвацца. Я гэта магу і словамі расказаць вам, калі вы, напрыклад, не глядзіце, а слухаеце. Антыдэпрэсанты выпісваюцца не толькі пры дэпрэсіі. Насамрэч, яны часамі выпісваюцца таксама асобам з трывожнымі усялякімі разладамі. І вось тут вы таксама гэта бачыце, прадстаўлена, што 62% людзей, якія прымаюць антыдэпрэсанты, яны насамрэч не былі дыягнаставаныя ані на дэпрэсію, ані на трывожныя разлады, а прымалі антыдэпрэсанты проста па іншым прычынам, напрыклад, бяссонніца, якая, дарэчы, з'яўляецца адным з непажаданых дзеянняў антыдэпрэсантаў, спазмы мышцаў, смерць сабакі і гэтак далей. То бок, насамрэч, мы з вамі аточаныя людзьмі, якія прымаюць антыдэпрэсанты без аніякіх падставаў. І мне здаецца, што гэта з'яўляецца больш значнай праблемай, на якую не звяртае увагі амаль ніхто у нашым грамадстве. Добра. Слухайце, давайте мы зробім невялічкі перапынак. Так, вяртаемся. Значыць, што мы ўжо на гэты момант сказалі пра дэпрэсію? Хачу так зрабіць невялічкія высновы з усяго таго, што было перад гэтым. Па-першае, дэпрэсія — гэта сапраўдная хвароба, якая мае сваю сімптаматыку, якая лечыцца насамрэч. І там прыкладна трэцяя частка ад пацыентаў сапраўды паспяхова выходзіць з дэпрэсіі. Па-другое, сератанінавая тэорыя дэпрэсіі, якая раней займала дамінуючае палажэнне у навуковым дыскурсе, не вытрымала крытыкі у сучасных даследаваннях. Адпаведна, антыдэпрэсанты, якія насамрэч не адрозніваюцца ў сваім дзеянні ад плацэба, не могуць дзейнічаць на падставе гэтай тэорыі, а дзейнічаюць насамрэч як плацэба. Але у адрозненне ад плацэба антыдэпрэсанты маюць непажаданыя дзеянні, якія часамі даходзяць нават да падвышэння рызыкі суіцыду. І не мае значэння, які канкрэтны тып антыдэпрэсантаў вы прымаеце. Не мае значэння, наколькі глыбокая дэпрэсія вас напаткала. Антыдэпрэсанты дзейнічаюць таксама ва ўсіх гэтых выпадках, акрамя зусім скрайніх, да якіх даходзіць толькі 11% ад людзей, якія прымаюць антыдэпрэсанты. Дадаткова да гэтага трэба сказаць, што амаль 70% людзей, якія прымаюць антыдэпрэсанты, прымаюць іх off-labeling, што называецца, то бок без канкрэтнага дыягназу, без дыягназаванай клінічнай дэпрэсіі, менавіта сапраўднай дэпрэсіі, а не той, якая
про якую я казаў на пачатку стрыму. І нават не дыагназаваныя на трывожныя вось гэта усялякія разлады. Насамрэч, што яшчэ трэба сказаць пра негатыўныя наступствы ад прымання антыдэпрэсантаў, гэта тое, што антыдэпрэсанты выклікаюць абстынентны сіндром. А што такое абстыненцыя? Гэта адзін з крытэрыяў, насамрэч, па якому мы вызначаем і тое ці іншае рэчыва з'яўляецца наркатычным, псіхаактыўным. Ну, звычайна проста кажуць наркотык. То бок, які галоўны крытэр таго, ці можа данае рэчыва выклікаць залежнасць, гэта вось менавіта фізычную залежнасць, вось абстыненцыя. То бок, калі наркаман, я не ведаю, ці можна так казаць на твічы, але, допустим, перастае знянацку прымаць вось гэтыя субстанцыі, гэтыя рэчывы, і ў яго пачынаюцца усялякія там фізіялагічныя адхіленні. То бок, пачынаецца ў яго гарачка такая, тэмпература падымаецца, вось яго ванітуе, ён не можа знайсці сабе месца, вось пакуль не прыме гэтую вельмі пажаданую, вельмі чаканую дозу. Это называецца абстыненцыя. І на гэтай падставе мы вызначаем, ці гэта канкрэтная рэчыва выклікае залежнасць фізычную, альбо не выклікае. І, напрыклад, марыхуана не выклікае. Ну, не марыхуана, а вось, напрыклад, канабіноіды. Яны не выклікаюць абстыненцыі. Хаця таксама могуць дзейнічаць шкадліва на мазгі, бо ёсць даследаванні, якія пацвярджаюць, што марыхуана, канабіноіды, у прынцыпе, здольныя забіваць нейроны. І я думаю, калі вы калі-небудзь мелі дачыненне з травакурамі, травапаламі у сваім жыцці, вы са мной пагодзіцеся, што гэта людзі, якія, ну, калі яны сапраўды праз доўгі час займаюцца вось гэтай практыкай, гэта людзі невялікага розуму, насамрэч. Не таму, што яны такімі нарадзіліся, а таму, што яны такімі сталі. Риск, вітаю. Вось мы тут пра дэпрэсію размаўляем. Ты прапусціў пэўную частку матэрыялу, але калі ў цябе будуць пытанні, ось я гатовы на іх адказаць. TX. Дык вось. І антыдэпрэсанты, яны акурат выклікаюць гэтую абстыненцыю. Асоба, якая перастае прымаць антыдэпрэсанты, сутыкаецца з тымі ж самымі праблемамі, што і таварыш наркаман. Але гэта не прынята так называць, таму што абстыненцыя пасля антыдэпрэсантаў, яна нейкая магічная, добрая. А вось пасля наркотыкаў яна злая. Вось абстыненцыю па наркотыках, пасля наркотыкаў прыдумаў Волдеморт, а вось як бы пасля антыдэпрэсантаў гэта проста, ну, такое, як бы трэба трошки пацярпець, все нормально будзе, заебумба, ты галоўнае купляй і галоўнае прымай. Вось. І Кірш, і насамрэч не толькі ён, гэта такія зараз ужо агульна прынятыя рэкамендацыі, якія насамрэч, ну, я думаю, у Беларусі, напрыклад, яны не вельмі добра стасуюцца. Рэкамендацыі гучаць так. Заўсёды пры выбары метаду лекавання трэба у першую чаргу стасоўваць метады найбольш бяспечныя. І трэба пацыента інфармаваць пра магчымыя
непажаданыя дзеянні. І толькі на такой падставе можна сапраўды дапамагчы пацыенту. Не трэба чалавеку, у якога памёр сабака, выпісваць антыдэпрэсанты. Магчыма, яго ў прынцыпе няма ніякага дыягназу, як мы гэта ўбачылі з вами. Хутчэй за ўсё, ён пасумуе пару тыдняў, пахавае свайго сабаку і забудзе, што ён увогуле калісьці яе меў. А нават калі не забудзе, то прынамсі не будзе пра гэта сумаваць. І гэта нармальна. Неяк так. Неяк так. Не трэба думаць, дарэчы, што антыдэпрэсанты гэта адзіная метода лекавання дэпрэсіі. Даследаванні паказваюць нам, што, напрыклад, псіхатэрапія, плацэба, іглаўкалыванне, гамеапаты, яны паказваюць аднолькавыя, дарэчы, усе эфекты на лекаванне дэпрэсіі. Там фізычнае практыкаванне таксама. Вось. Але калі сур'ёзна казаць як бы пра гэта, то у асобаў з глыбокай дэпрэсіяй ёсць яшчэ адно выйсце, якое насамрэч вельмі мае негатыўны такі вобраз у поп-культуры, зноў ж такі. Гэта тэрапія электрастымуляцыі. Яна насамрэч можа быць стымуляваная, стасаваная ў выпадках з цяжкімі формамі дэпрэсіі, і у шматлікіх выпадках яна паказвае эфектыўнасць. То бок, гэта што такое электрастымуляцыя? Гэта проста бяруць і як бы прапускаюць ток электрычны праз пэўныя аддзелы тваіх мазгоў. І у нас у такой масавай свядомасці існуе стэрэатып, што гэта такая каральная псіхіятрыя, калі чалавека хочуць зрабіць дэбілам. І як бы магчыма сказаць, што сапраўды на пачатку, калі гэтая метода толькі з'явілася, яна мела такія непажаданыя усялякія дзеянні, напрыклад, там праблемы з памяццю з'яўляліся ў пацыентаў, іншыя розныя там дысфункцыі. Але сённяшнія удасканаленыя формы гэтага методу дазваляюць нам эфектыўна лічыць дэпрэсію з меншымі непажаданымі дзеяннямі, чым ад антыдэпрэсантаў. І вось учора на лекцыі, якую я распавядаў для маладых людзей, я вось не хацеў, каб яны выйшлі з залі з думкай пра тое, што яны нешта зразумелі пра дэпрэсію. Я хацеў, каб яны не зразумелі, што гэта такое. Таму што менавіта такое стаўленне да, у прынцыпе, навуковага працэсу, яно найбольш адэкватнае. Неразуменне таго, дакладней разуменне таго, што мы не разумеем. Это гучыць банальна, але шмат людзей бачаць навукова-папулярны фармат як тое, што ты павінен прыйсці да цёмнага быдла і яго асвятліць, як бы распавесці святую праўду. Вось пра дэпрэсію, пра антыдэпрэсанты. Моя задача не такая. Моя задача, каб вы зразумелі, у прынцыпе, як выглядае навука, як выглядаюць навуковыя даследаванні. І тое, што з'яўляецца прынятым праз пэўны час, яно, хутчэй за ўсё, будзе абвержана праз пару дзесяцігоддзяў, хаця все будуць пры гэтым упірацца, казаць: не, блядь, сератанін, гэта ахуенна, просто пізда. Вось сератаніну бахнуць, это заебумба, вось. Трэба сератанін. Трэба сератанін, а вось Кірш, вось у Кірша ўсе праблемы, вось ён недастаткова дэпрэсіўных людзей даследаваў, ён недастаткова там, не ведаю, пиздзіў іх па галаве, там, што яны там, не ведаю, не страчвалі прытомнасць, што ён там неправільныя лекі даследаваў. Усё гэта поўная хуета, але людзі будуць упірацца пры гэтым.
заўсёды. І гэта не толькі дэпрэсіі датычыць насамрэч. У нас такія ахуенныя лекі, яны так дапамагаюць, а вы прыходзіце, перашкаджаеце нам прадаваць антыдэпрэсанты. Дарэчы, у кагосьці, ось я ўжо буду скончваць, ёсць іншыя тэорыі дэпрэсіі, там звязаныя з імуннай сістэмай, з іншымі медыятарнымі сістэмамі, напрыклад, з глутаматам. Але гэта такія вобласці даследаванняў дэпрэсіі, якія толькі пачынаюцца, і вось перспектывы яны ўсе там, як і тэрапія электрастымуляцыі. То бок тэма не зачыненая, яна патрабуе новых даследаванняў, новых адкрыўцаў і гэтак далей, новых сваіх піянераў насамрэч, як і ўся нейрабіялогія зрэшту. Але што я хацеў яшчэ на апошняе сказаць, ось неяк я думку сваю згубіў. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Што я яшчэ не дараспавёў вам такога цікавага. Ладно, здаецца. Забыў, дык забыў. Так, пішуць, усё зразумела, перад намі не толькі беларускі маргінал, але і беларускі аліпаў. Ну, тыпу таго. Марліпаў, так, менавіта так. Спадарства. Калі у вас ёсць нейкія пытанні, я гатовы іх пачуць і на іх адказаць. Ці я добра разумею, што паводле аўтара АД не працуюць? Не, ты неправільна зразумеў, магчыма, ты не з самага пачатку да нас далучыўся. Антыдэпрэсанты яны сапраўды дзейнічаюць. І ёсць клінічна значны эфект ад антыдэпрэсантаў. Але даследаванні, якія параўноўвалі эфект антыдэпрэсантаў і эфект плацэба, паказваюць, што істотнай розніцы паміж імі няма. Пры гэтым антыдэпрэсанты яны маюць пэўны шэраг непажаданых дзеянняў на наш арганізм, адным з которых з'яўляецца падвышаная рызыка суіцыду, чаго плацэба, ну, як вы разумееце, не мае. Ось таму, калі перад намі стаіць выбар антыдэпрэсанты ці плацэба, мы павінны выбраць плацэба. Таму што антыдэпрэсанты не дзейнічаюць не тое, што там на аснове сератаніну і так далей, гэта ўсё неправда. Яны могуць падвышаць узровень сератаніну, могуць яго абніжаць, мы сёння пра гэта казалі. Але самае галоўнае, што яны не паказваюць ніякай розніцы ў параўнанні з плацэба, у параўнанні з псіхатэрапіяй, у параўнанні з іглаўкалываннем, у параўнанні з гамеапатыяй. То бок, у прынцыпе, эфект ад антыдэпрэсантаў, які ёсць, ён абумоўлены механізмамі, якія мы не разумеем насамрэч. Механізмамі, якія адпавядаюць за эфект плацэба. Які твой любімы колер? Чырвона-зялёны. Я толькі падлучыўся, ну так, разумею. Але калі што, у нас ёсць яшчэ час, яго досыць шмат. Таму, ну, я не буду паўтараць прямо ўвесь матэрыял, які я даў сёння, але магу якія-небудзь такія рэперныя пункты зноў ж такі закрануць.
Я узгадаў, што я хацеў закрануць з вами, таму што калі я спрачаўся з некаторымі людзьмі пра антыдэпрэсанты, я атрымліваў такое пытанне, на якое я спачатку не мог адказаць. То бок, калі антыдэпрэсанты не адрозніваюцца ад плацэба, то чаму яны ўвогуле тады прызнаюцца як лекі і чаму дапушчаюцца да рынку? Мяне гэта так азадачыла, я таксама не разумеў, чаму. Але апыняецца, што вось FDA, гэта такая арганізацыя амерыканская, якая займаецца кантролем над лекамі, ежай. У яе ёсць пэўныя крытэрыі прызнавання таго, ці тая ці іншая субстанцыя з'яўляецца лекам. І да таго, каб твой лек прызналі, табе дастаткова 2 даследаванняў, якія пакажуць пазітыўны эфект. Пры гэтым не мае ніякага значэння, колькі ёсць іншых даследаванняў, якія не паказваюць эфекту. Дапусцім, у цябе ёсць 2 даследавання, якія пацвердзілі эфект, і 8 даследаванняў, якія яго абверглі. Але лек усё роўна будзе прызнаны праз FDA і дапушчаны на рынок. Это такі матэрыял для развагаў для вас. Гэта працуе не толькі з антыдэпрэсантамі, гэта агульныя крытэрыі. Добра, я пакуль што пытанняў не бачу, але насамрэч пра дэпрэсію можна размаўляць гадзінамі. Тое, што я сёння прадставіў, гэта толькі пэўныя уводзіны у тэму. І я насамрэч ніякім спецыялістам не з'яўляюся, я звычайны студэнт, вось я вам проста даю інфармацыю, якая дасяжная для вас усіх у інтэрнэце. І калі вы мне не верыце, можаце азнаёміцца і з даследаваннямі Кірша, і з Монкрыф, і з іншымі. Ось, калі хочаце, я вам магу спасылачкі пакідаць дзе-небудзь у тэлеграм-канале. Мне верыць, як бы ў гэтым не трэба. Я думаю, все ўсё разумеюць, там не сатвары сабе куміра, фераміра і гэтак далей. Ось. Ну што, спадарыня. У нас ёсць час. Калі у вас будуць яшчэ нейкія пытанні пра дэпрэсію, пішыце, я буду адказваць. А зараз мы будзем... Так, 100 грам ніякіх дэпрэсій не будзе. Я асуджаю наркотыкі, але я адначасова асуджаю стыгматызацыю наркаманаў. Вось. Асуджаю ўсё дрэннае, ўсё благое, а падтрымліваю ўсё добрае. А то вы думалі. А пакуль што, я думаю, мы з вами пяройдзем да прагляду замоўленых відэа. Там караценькае відэа па першай чарзе Міраслаў замовіў. Зараз мы яго паглядзім. Міраслаў, ты з намі? Так, вось, цудоўна. Гэта ахуительна. Так, пытанне. Пачаў ужо друкаваць шматлітарку пра свой досвед, але пазней падумаў, што ўсё гэта не мае сэнсу, бо асабісты досвед не аргумент. Але маю пытанне вельмі сцісла. Чаму эфект АД не перавышае плацэба? Як разумелі, ці ёсць
пазітыўны эфект ці няма. Пыталі ў людзей, не, гэта не пытаюць у людзей, гэта глядзяць на паляпшэнне сімптомаў. Просто, вось усё. На клініку глядзяць. А зараз я табе пакажу зноў ж такі гэты графік. Гэты графік. Самы першы. Во. Зараз. Бля. Гэта Кірш у 90-х яшчэ пачаў гэта даследаваць. Чалавек, які быў цалкам упэўнены, што антыдэпрэсанты працуюць. Яго цікавіў эфект плацэба. Дык вось. Ты тут можаш убачыць. Вось даныя, які ён атрымаў у 98-м годзе на аснове свайго метааналізу. Ты бачыш эфект ад антыдэпрэсантаў, эфект ад плацэба і эфект як бы без лекавання. І сапраўды ёсць значная розніца паміж лекам і адсутнасці лекавання ўвогуле. Сапраўды гэтая розніца ёсць, як я ўжо сказаў, антыдэпрэсанты дзейнічаюць. Але розніца паміж антыдэпрэсантамі і плацэба незначная. І ў наступных даследаваннях гэта было паказана паўторна і неаднаразова. Вось, напрыклад, даследаванне Кірша з 2002 году, 2008 году. Вось тут паказана, што розніца па шкале назіраецца толькі ў 1,8 пунктаў. У той час, калі крытэрый для клінічнай значнасці у 3. То бок розніца на клінічным узроўні, яна незначная. І гэта не толькі даследаванне Кірша, там Цыпрыяне быў аналіз, які таксама паказваў, вось ён тут. На падставе даследаванняў там 21, здаецца, антыдэпрэсанту. Вось яны тут перад вами. І справа паказаныя вось гэтыя самыя пункты. Розніца паміж лекаваннем антыдэпрэсантамі і плацэба. Ніводзін з гэтых лекаў не споўніў крытэрыю у 3 пункты клінічнай розніцы. Бо статыстычная розніца, яна ёсць. Яна ёсць. Я мог бы яшчэ параспавядаць, чаму яна можа выступаць. Гэта звязана з дызайнам саміх даследаванняў. Вось там ёсць цікавая асаблівасць, як увогуле парушаецца прынцып двайнога асляпення у даследаваннях антыдэпрэсантаў. Вось, калі табе цікава, магу таксама параспавядаць. Якія менавіта аб'явы дэпрэсіі разглядаліся? Ну, мы з самага пачатку сказалі пра ангедонію, то бок адсутнасць прагі да жыцця. Мы распавядалі пра усялякія псіхафізычныя аб'явы, то бок тое, што у чалавека ёсць праблемы з тым, каб устаць з ложку, зрабіць нешта. Вось праблемы з памяццю таксама. Ну, насамрэч, там ёсць і больш за гэта. І больш за гэта ёсць усялякіх сімптомаў. Там, напрыклад, пачуццё віны. Гэта таксама вельмі распаўсюджаная з'ява сярод людзей з дэпрэсіяй. Павяртаючыся нейкія негатыўныя думкі. Вось мы сёння казалі пра трыяду Бека, якую я не вельмі катырую, не вельмі прызнаю, але гэта такое класічнае вызначэнне, што у асобы з дэпрэсіяй не спыняюцца думкі негатыўныя пра сябе, пра атачаючы яе сусвет і пра будучыню. Вось. Праблема, мне здаецца, з гэтай дэфініцыі ў тым, што трэба глядзець на нейкія думкі, якіх мы нідзе не бачым. То бок трэба абапірацца на піздзёж пацыенту проста. Ось, але такое таксама ёсць. Там, не ведаю, ну, у прынцыпе, я думаю, гэтага хопіць. Гэта ўжо пэўная сімптаматыка для дэпрэсіі. Чуў недзе, што эфект плацэба адбываецца нават калі пацыенту кажа, што яму далі плацэба. Гэта праўда? Так, гэта праўда.
некаторыя кажуць, што вось я прымаў антыдэпрэсанты, мне дапамагло, і гэта не эфект плацэба, таму што я не верыў у дзеянне антыдэпрэсантаў. Насамрэч не важна, верыце вы ці не у эфект плацэба, у эфект антыдэпрэсантаў. Ёсць нават розніца паміж тым, што чалавек прымае таблетку сіняга колеру і таблетку чырвонага колеру. Як вы разумееце, звычайна людзі не вераць там чырвоны, у сінія колеры, хаця у чалавека можа быць любімы колер, гэта таксама можа паўплываць. Але не мае значэння. Даследаванні паказваюць, што нават калі пацыент інфармаваны, што ён прымае плацэба, ён атрымлівае эфект. Таму што, гэта тлумачыцца так, што калі пацыенту патлумачыць, што даследаванні паказваюць, што эфект плацэба сапраўды дапамагае ў лекаванні дэпрэсіі, то гэта плацэба яно дзейнічае. Ось. То бок тут нават не трэба парушаць нейкіх маральных прынцыпаў у лекаванні пацыентаў. Мы можам сапраўды інфармаваць, не трэба піздзець пацыенту, што мы даем яму антыдэпрэсант. Можна прямо сказаць, ты прымаеш плацэба, але гэтае плацэба можа табе дапамагчы, проста прымай яго. І оно задзейнічае. Цікава, што плацэба дае такі эфект у прыпадку дэпрэсіі. Ці гэта сведчыць аб тым, што людзі проста вераць у дэпрэсію, як афрыканцы вераць, што калдун украў у іх пеніс. Глядзі. Трэба проста акрэсліць, што значыць верыць у дэпрэсію. Не абавязкова нават ведаць, што такое дэпрэсія, каб быць хворым на дэпрэсію, ведаеш. Галоўнае, каб у цябе былі гэтыя сімптомы. Дэпрэсія сама па сабе гэта рэальная хвароба, як я ўжо сказаў. Проста мы не разумеем дакладна, чым яна выкліканая. І, магчыма, гэта нават не адна хвароба, гэта проста нейкая група хваробаў, якія мы пад такі парасонны тэрмін акрэслілі. Вось дэпрэсія, у нас ёсць нейкія там сімптомы, сімптомы гэта проста знешнія паказчыкі. І мы пад гэтыя сімптомы падагналі ўсіх людзей, якія іх маюць. Ці насамрэч там патагенез аднолькавы мы не ведаем. І гэта справа наступных даследаванняў, якія толькі зараз насамрэч пачынаюцца, таму што тэорыя сератанінавая, яна вельмі моцна, на мой погляд, зашкодзіла і даследаванням дэпрэсіі, і самім пацыентам. Таму што гэта тэорыя 70-х гадоў мінулага стагоддзя, ад якой трэба было даўным-даўно адмовіцца. Яшчэ ў 90-х гадах, калі з'явіліся даследаванні Кірша. Але гэтага не адбылося. І да сих пор людзі прымаюць не тое, што там інгібітары зваротнага вяртання выхвыту гэтага сератаніну, ці там дафаміны, норадреналіны, а нават проста вось гэта інгібітары МАО, трыцыклічныя антыдэпрэсанты, которые, гэта зусім ужо пиздец. Яны яшчэ больш усялякіх непажаданых дзеянняў выклікаюць, і эфектыўнасць іх такая ж самая, як я сёння паказваў. Таму не трэба верыць у ніякую дэпрэсію. Калі мы кажам пра клінічную дэпрэсію, пра сапраўдную, калі мы кажам пра дэпрэсію, якую там па культурнай тэорыі выклікаў амерыканскі расізм і культурнае прыгняценне, гістарычная спадчына, тады зразумела, тут і крытэрыяў ніякіх няма, і кожны чалавек тады можа сказаць, што ў яго дэпрэсія, вось там, не ведаю, уся беларуская нацыя, там, у прынцыпе, увесь сусвет, акрамя там амерыканцаў, яны ўсе хворыя на дэпрэсію, безумоўна. Вось. У клінічную дэпрэсію верыць не абавязкова. У тым ліку у дэпрэсію як складнік іншай хваробы, як гэта, напрыклад, мы бачым у біполярным разладзе. Задавайце ваши пытаннічкі, калі яны ў вас маюцца. А калі не, то мы будзем пераходзіць да прагляду відэа. Я яшчэ пачакаю пару хвілінаў.
Мабыць, табе таксама будзе цікава пачуць, што я тут распавядаў пра... Што ты тут пісаў? Вельмі сціслы эфект не павышае плацэба. Мне здаецца, на ўсё адказаў ужо. Я, здаецца, ўжо адказаў. Карацей, калі штосьці яшчэ я не ўдакладніў, можаце пытаць. Яшчэ ёсць такая праблема, я ўжо казаў, з дызайнам даследаванняў, што калі ў нас праводзяцца медыцынскія даследаванні, яны заўсёды павінны праводзіцца з прынцыпам двайнога асляпення. Што гэта значыць? Гэта значыць, што як пацыент, так і лекар не павінны ведаць, да якой групы даследчай належыць гэты пацыент. То бок, як пацыент, так і лекар не ведаюць, ці мне тут просто паведамленне прыходзіць, што кагосьці на твіч не пускаюць. Я спадзяюся, у вас усё добра. Як пацыент, так і лекар не павінны ведаць, ці гэты пацыент прымае антыдэпрэсант лек, ці ён прымае плацэба. Але аказваецца, насамрэч, што вось як праводзіцца гэта даследаванне, асоба заўсёды інфармуецца пра магчымыя негатыўныя пабочныя дзеянні. Гэта, такое правіла проста з этычных разважанняў яно вынікае. Мы не можам чалавека не папярэдзіць аб тым, што антыдэпрэсанты могуць выклікаць тыя ці іншыя праблемы. І вось, калі чалавек пасля таго, як ён прыняў гэтую таблетку, пра якую ён нічога не ведае, пачынае адчуваць гэтыя непажаданыя дзеянні на сабе, ён адразу прыходзіць да высновы, што ён прымае сапраўдны лек, то бок яго лекуюць, яго настрой падвышаецца, і эфект плацэба расце. А асоба, якая прымае плацэба, якая не бачыць гэтых пабочных дзеянняў, яна прыходзіць да высновы, што яна не лекуецца, і яе настрой абніжаецца. Гэта становіцца яшчэ больш цікава, калі мы паглядзім на статыстыку, якая паказвае, што ў некаторых групах амаль 100% пацыентаў правільна здагадаліся, у якой групе яны знаходзяцца. Зараз я вам гэта пакажу. Вось. Вы бачыце, гэта шкала, вось, яна паказвае, наколькі правільна пацыенты здагадаліся, у якой групе яны знаходзяцца, пра што яны не павінны ведаць. І вось апыняецца, што, напрыклад, у групе людзей, якім лекаванне дапамагло, сярод пацыентаў, якія прымалі антыдэпрэсант, 98% людзей здагадаліся правільна, што яны знаходзяцца ў групе прымаючых антыдэпрэсанты. Сярод лекараў тое ж самае. Тут, напрыклад, сярод людзей, якім не дапамагло лекаванне, сярод лекараў, сярод лекараў, якія гэтых пацыентаў даследавалі, 94% здагадаліся, што пацыент знаходзіцца на лекаванні плацэба. Як вы бачыце, прынцып двайнога асляпення поўнасцю зняважаны. Ці была дэпрэсія ў антычныя часы, сярэднявечча альбо ў новым часе да індустрыялізацыі? Калі была, то насколькі часта? Ведаеш, часамі вось пра дэпрэсію кажуць, што яна была знойдзена яшчэ у антычныя часы, гэта тады называлася меланхоліяй. Але наколькі карэктна меланхолію менавіта называць дэпрэсіяй, для мяне, напрыклад, сумнеўна, таму што я сёння казаў, што дэпрэсія гэта не проста нейкі стан, калі чалавеку сумна, калі ён адчувае нейкія іншыя негатыўныя эмоцыі. Гэта стан, у якім чалавеку ў прынцыпе складана якія-небудзь эмоцыі адчуць.
Таму меланхолія, якая нібыта як бы кажа нам пра нейкую слабасць менавіта ў тое, што чалавек ёсць такі слабень, такі сумны, заўсёды яму нешта не падабаецца, там ён бачыць нейкія негатыўныя наступствы. Ну таксама вось пад трыяду Бека гэта, напрыклад, падпадае. Але проста праблема з тым, што тэрмін вось клінічнай дэпрэсіі ён з'явіўся значна пазней. Вось Сапольскі, напрыклад, кажа, што дэпрэсію ў прынцыпе не можна разглядаць як хваробу асобнага чалавека. Гэта хвароба, якая з'яўляецца ў грамадствах людзей, у якіх у прынцыпе хапае часу на тое, каб хвараваць дэпрэсіяй. То бок у якіх ёсць час на гэтыя самыя негатыўныя думкі. І у прынцыпе так, магчыма, дэпрэсія гэта хвароба індустрыяльнага грамадства, якое звольніла большасць часу і незразумела, што з гэтым часам рабіць. Якая назва гэтага даследавання, якая выбарка? Ты пра якое даследаванне? Ты пра тое, дзе быў пра вось гэтае двойное асляпленне? Я магу табе скінуць, я потым магу скінуць у тэлеграм-канал, у прынцыпе, ўсю бібліяграфію, якая была сёння стасаваная, ужытая. Альбо ты можаш мне у прыват напісаць у тэлезе там, альбо ў дыскордзе, я табе проста закіну. Я магу, у прынцыпе, проста гэта шукаць зараз трэба канкрэтна, дзе я гэта знайшоў, але гэта ў Кірша, было ў адным з артыкулаў. Можаш паглядзець, здаецца, вось гэта з 2019 года. Дзе яна тут? Монклифф, Циммерман. Во. Карацей, вось тут гэта можаш знайсці, я зараз магу нават у чат гэта закінуць проста. Вось. Можаш паглядзець. Мне здаецца, у гэтым было. Калі не ў гэтым, проста напішы мне. Гэта не даследаванне самога Кірша, ён проста на гэтае даследаванне спасылаецца. Наколькі я памятаю. Так, мне писали, что кагосьці не пусцілі до нас на Twitch, але тут было пытанне. Мяне Twitch не пускае, я хацеў спытаць, а што ты можаш сказаць наконт крытыкі кіршаўскіх эксперыментаў? Ну, я сёння ўжо казаў наконт крытыкі. Крытыка складалася ў тым, што яму казалі, вось у цябе альбо нейкія неправільныя былі тыпы антыдэпрэсантаў, альбо тое, што у цябе недастаткова глыбокая дэпрэсія была ў пацыентаў. Але ён праставіў потым дадзеныя, якія паказалі, што як бы у ягоных даследаваннях, напрыклад, амаль што ўсе пацыенты былі з такім ускрайнім тыпам дэпрэсіі. Вось. Тое, што тут можаш убачыць. Вось это 2008 год. Кірш кажа, што ў яго даследаваннях толькі некаторая частка, невялікая, была з такой, як бы, з такім пачатковым станам дэпрэсіі. Ось, але асноўная частка даследаванняў, якія ён абмяркоўвае, яны датычылі людзей з сур'ёзнай дэпрэсіяй, і толькі у самым крайнім выпадку назіралася нейкае значнае дзеянне антыдэпрэсантаў. Але гэтая вось група людзей, якія пераадолелі крытэрыю 3 пункты, яна складае 11% прыкладна ад людзей, якія прымаюць антыдэпрэсанты. То бок 89% прымае іх, ну, як бы яны проста не атрымліваюць належную медыцынскую дапамогу.
І тое ж самае датычыць тое, што нібыта іншыя тыпы антыдэпрэсантаў дзейнічаюць лепей, бо забаўна, што нават калі мы бярэм тианептыну, якая таксама з'яўляецца антыдэпрэсантам, але займаецца тым, што абніжае колькасць сератаніну ў сінапсе. Вось это называецца SSRI, то бок гэта яна дзейнічае на падставе такога механізму, што я тут апісваў, што яна наадварот паскарае выхват сератаніну, тым самым абніжаючы яго ўзровень у сінапсе. Але дзейнічае яна дакладна так же сама, як усе астатнія тыпы антыдэпрэсантаў. Больш за тое, я думаю, шмат хто, як я ўжо сёння казаў, ведае, што лекаванне антыдэпрэсантамі часта выглядае як проста падбор рандомны леку. То бок спачатку пацыент прымае адзін лек, ён яму, допустим, не дапамагае, яму выпісваюць другі лек, і ён яму нібыта мае дапамагчы, але даследаванні вось паказваюць, што няма значнай розніцы. Ці пацыент застаўся, вось як па правым баку тут, ці пацыент застаўся на тым леку, які ў яго быў раней, ці перайшоў, вось як я на левым баку, ці ён перайшоў на іншы нейкі тып антыдэпрэсантаў. Гэта не мае значэння. То бок нешта не так менавіта з самой тэорыі, монааміднай тэорыі дэпрэсіі. Відаць, нават калі у пацыентаў мы даследуем пэўны разлад у гэтай сістэме монааміннай, магчыма, яна з'яўляецца не прычынай дэпрэсіі, яна з'яўляецца пэўным пабочным дзеяннем нейкага іншага фактару, якога мы да канца не разумеем, а магчыма, гэтых фактараў да хуя, таму што дэпрэсія, хутчэй за ўсё, гэта не адна хвароба, гэта група хваробаў, якія мы проста не здольныя пакуль што прааналізаваць належным чынам. Неяк так. Так, а ці дакладна індустрыялізацыя звальніла шмат часу? Ёсць меркаванне, што наадварот, мы цяпер працуем нашмат больш, чым старажытныя земляробы. Гэта залежыць. Напрыклад, сапраўды там у нашым клімаце людзі займаліся тым, што яны працавалі ўсё лета, а потым зіму проста елі там свае квашоныя агуркі, засоленае там сало і гэтак далей. Бульбу, ось. Як я ўжо сказаў, гэта такая спекуляцыя насамрэч пра хваробу грамадства. Это вось меркаванне Сапольскага. Я не ведаю, мне патрабуюцца якія-небудзь дадатковыя крыніцы, якія б сапраўды маглі прааналізаваць, колькі было вольнага часу у антычнасці, у сярэднявеччы, у сярэдняга чалавека і колькі яго у сучасных людзей. Мне здаецца, яшчэ вартая разгляду тэорыя ці гіпотэза пра агульную слабасць арганізму. То бок, сучаснае грамадства распрацавала развітую медыцыну, якая дазваляе людзям перажыць пэўныя станы, якія яны не маглі перажыць без належнай медычнай дапамогі. То бок, у даіндустрыяльную эпоху чалавек мог захварэць проста звычайнай прастудай і памерці на наступны дзень. Сёння гэта адбываецца радзей. А значыць, гены, якія прыводзілі да вось гэтай слабасці фізычнай, калі чалавек ад хваробы паміраў, яны ў папуляцыі захоўваюцца. І такіх генаў становіцца ўсё больш і больш з развіццём медыцыны. Адпаведна, калі чалавек генетычна слабы, які проста ад прыроды, допустим, я не кажу пра то, што гэта нейкія дрэнныя людзі, напрыклад, дэпрэсія, яна
часцей спатыкаецца ў людзей з высокім IQ. То бок наадварот, мы бачым іншую тэндэнцыю. Гэта людзі, якіх мы хацелі б мець у сваёй папуляцыі, якія могуць прыносіць пэўную карысць, тую ці іншую, у залежнасці ад таго, што вас цікавіць. Але пэўная колькасць людзей з высокім IQ, яна патрэбная кожнаму грамадству. І менавіта ў гэтых людзей часцей назіраецца дэпрэсія. Але агульная слабасць арганізму, яна прыводзіць да таго, што чалавек, які спатыкаецца з нейкімі жыццёвымі перашкодамі, ён вось гэтага не вытрымлівае. Гэта чыста моя тэорыя, я яе зараз проста выказваю так спекулятыўна з галавы, я не сустракаў такіх меркаванняў сярод даследчыкаў і, магчыма, іх няма. Але вось я лічу, што гэта варта разгляду. Дзякуй за даследаванне. Так, але гэтыя 11% не атрымаюць антыдэпрэсанты, калі іх больш не будуць выпісваць, ды прымуць іслам. Ты разумееш, пазіцыя Кірша, яна не ў тым, што антыдэпрэсанты трэба забараніць. Ён за тое, каб у першую чаргу былі стасаваныя метады, якія з'яўляюцца найбольш бяспечнымі. А антыдэпрэсанты не з'яўляюцца такім метадам. Гэта вельмі небяспечная метода лекавання дэпрэсіі, якая не тое, што там прыводзіць да пэўных праблемаў. Дарэчы, мне пішуць, назва не адпавядае. Ну, у мяне я назву стрыма не мяняў. Што там самыя чэсныя выбары ў Майнкрафце, блядь. Я напишу: мы уже победили депрессию. Поздновато, але хай будзе. Вось. Так, пра што гэта я? Так, пра 11% у першую чаргу трэба выкарыстоўваць менш шкадлівыя метады. І так, што гэта, блядь? Вось. І я ўжо узгадваў сёння пра такія метады. І адным з метадаў, які можа дапамагчы людзям з глыбокай дэпрэсіі, гэта тэрапія электрастымулятыўная, якая у поп-культуры мае вельмі негатыўны вобраз, але насамрэч з'яўляецца досыць эфектыўным метадам лекавання цяжкіх станаў дэпрэсіі. Так, ты штосьці казаў пра падвышэнне рызыку суіцыду, якія лічбы? Калі сапраўды так, тады тое, што напісаў вышэй, хуйта. Сапраўды так, я не казаў пра канкрэтныя лічбы. У мяне ёсць гэтае даследаванне, я проста не рабіў ніякіх выжымак адтуль, не маю ніякіх зараз графікаў пры сабе, але ёсць як бы даследаванне, магу яго таксама зараз закінуць сюды ў чат, якое паведамляе пра ўзрост рызыкі суіцыду, асабліва у людзей да 25 году жыцця. Так, вось гэта, здаецца, яно. Я спадзяюся, што Twitch не мае ніякай цэнзуры на тэме суіцыду. Ну, калі што, мы асуджаем такія дзеянні. Жыццё — гэта цудоўна. Так, я бачу, што у вас моя вебка ўжо ператварылася проста ў нейкае знамя хаосу. Давайте я трошки дадам сюды все ж таки. О, мабыць так. Ну, будем заставацца ў дэпрэсіўных тонах, але хаця б было бачна, што перад вами не дэман вяшчае, які адгаворвае вас прымаць антыдэпрэсанты.
Задавайце вашыя пытанні. Тут яшчэ нешта мне... А не, гэта пра назву было. Окей. А мабыць таму некаторыя вырашылі, што сёння яны не наведаюць мой стрым, але вось сёння было шмат актыўнасці, дарэчы. Это добра. Добра, тады я яшчэ пару хвілінаў пачакаю, мабыць, хтосьці яшчэ нешта хоча дадаць альбо запытаць. А калі не, то мы просто пяройдзем да прагляду відэа. У нас яшчэ гадзіна стрыму ёсць наперадзе. Вельмі ярка стала, як па мне, але так нават лепей, нібыта ў тумане, больш адпавядае тэме. Ну так. Дарэчы, пазнаеце фон? Фон пазнаеце сённяшняга стрыму? Я вырашыў зрабіць такую думерскую атмасферу. Ось. Каб усё адпавядала. Так, мяне пытаюць у асабістыя. Які, на твой погляд, самы перспектыўны для лячэння дэпрэсіі накірунак? Я думаю, што насамрэч вось я доўгі час вельмі крытычна ставіўся да псіхатэрапіі і ўвогуле да спробаў вылікаваць якую-кольвачы хваробу піздзіжом. Але насамрэч эфектыўнасць там такая ж самая, як ад антыдэпрэсантаў. У некаторых выпадках, на мой погляд, псіхатэрапія можа прывесці да некаторых дзіўных наступстваў. Калі ты прыходзіш там да псіхатэрапеўта, ён табе кажа, выходзь там з сям'і, кідай сваіх дзяцей. Ну, такія выпадкі бываюць. Ось, але калі мы іх выносім за дужкі, то гэта застаецца досыць эфектыўным метадам. Магчыма, як бы людзі занадта моцна атамізуюцца, і ім сапраўды бракуе нейкага простага чалавечага дыялогу. А паколькі шмат людзей з'яўляюцца сацыяльна неадаптаванымі, то знайсці такую падтрымку, напрыклад, ці размову проста банальную сярод сваіх сяброў і там сям'і, знаёмых, яны не могуць. І ў такім выпадку ім дапамагае тэрапеўт. Таксама можна падвязаць гэта пад індустрыяльнае грамадства, пад атамізацыю. Ну, я калектывіст. Гэта яшчэ проста адна з прычынаў у капілку, чаму індывідуалізм вядзе да дэградацыі. Ось. Ну і падставай грамадства з'яўляецца калектыў, які некаторыя чудакі называюць сям'ёй. Ось. І ці мы зусім не ведаем, што яе выклікае? Ну, вось атрымліваецца, што насамрэч зусім не ведаем. То бок мы можам сябе далей пераконваць, што мы ведаем, што гэта нейкі разлад у сістэме гэтых медыятараў, і шмат людзей як бы гэта і працягвае рабіць. Асабліва вось у нашай прасторы, напрыклад, пра гэтую дыскусію ніхто не ведае. І менавіта таму яе трэба пераносіць з заходніх універсітэтаў на нашу глебу. У нас людзі прымаюць антыдэпрэсанты і нават не ведаюць пра існаванне там нейкіх даследаванняў Кірша, даследаванняў Монкрыф. Это нібыта ўсё нейкі маргінез навуковы, а насамрэч гэта ўжо стала нават пэўным такім навуковым кансэнсусам наконт таго, што сератанінавая тэорыя дэпрэсіі гэта хуета.
Ці я адказаў на пытанне? Так, здаецца так. Ну і менавіта таму, што мы не ведаем, што гэта такое, яно нам цікавае, і у навукоўцаў ёсць аперацыя, за якую яны могуць атрымліваць грошы. І гэта, на мой погляд, проста цудоўна. Так, апошняе пытанне, автоп. Так, зараз. Апошняе пытанне, оф-топ. Чаму ты карыстаешся з Donation Alerts? Гэта ж расійскі сервіс, не заблакуюць. Я дадам у бліжэйшы час розныя іншыя данацілкі. Просто мне здаецца, што калі... Мне просто было зручней за ўсё з гэтага скарыстацца. Мне здаецца, там і з Беларусі прасцей рабіць нейкія данацыі. Donation Alerts не павінен забаніць, калі я не буду збіраць там сродкі на розныя вайсковыя фармаванні. Вось. Нішто мне не перашкаджае як бы гэта рабіць на іншых данацілках. Вось. Але як бы Donation Alerts просто за антырасейскасць і пра беларускасць, там пра украінскасць мяне забаніць не павінен. Але калі забаніць, то я просто перайду на іншую платформу і ўсё. Так, гойда! Нарэшце Twitch пусціў. Віншую. Вітаю на стрыме. База пра псіхатэрапеўтаў. По любым поводе прынята да іх ісці, выдаваць грошы, замест таго, каб проста паразмаўляць са знаёмымі, пашукаць іх, калі няма. Ну вось, ведаеш, не любы чалавек здольны фармаваць нейкія сацыяльныя кантакты. Вось, асабліва, ведаеш, я не ведаю, ці ты у Беларусі зараз знаходзішся ці не. Я як чалавек, які жыве ў Польшчы і дасведчыў, у прынцыпе, што такое беларуская дыяспара, прынамсі тут, могу сказаць, што людзі, якія не ўмеюць заводзіць новыя кантакты, яны прыязджаюць у іншую краіну і фармуюць такое нацыянальнае гетта. То бок, там нейкія ёсць бар, напрыклад, беларускі, і туды ходзяць беларусы, сутыкаюцца толькі з беларусамі, кантактуюць з беларусамі, ідуць на працу, дзе працуюць толькі беларусы ці там украінцы дадаткова, не кантактуюць з палякамі, не кантактуюць з не то што карэнным насельніцтвам, а проста з інстытутамі, якія існуюць у гэтым грамадстве па-за экспакцкай вось гэтай тусоўкай. І гэта прыводзіць да таго, вось, як я ўжо сказаў, да фармавання нацыянальнага такога гетта, якое насамрэч прыводзіць да той же самай дэгенерацыі, асоба не бачыць нічога перад сабой, займаецца проста нейкім алкагалізмам, дэкадэнцкім вобразам жыцця і, магчыма, атрымлівае дэпрэсію. Таму у першую чаргу трэба, каб былі моцныя сувязі унутры сям'і і паміж сем'ямі. Прычым з маленства. І тады, на мой погляд, мы будзем сутыкацца з дэпрэсіяй у разы менш. Ці заплаціў аўтару Мартынаў за рэкламу Марка? Ну, дакладна, гэта вось стрым спансаваны праз Мартынова, блядь, я не ведаю, хто гэта, але ахуенны чэл. Вось, гэта ён мне данаціць увесь час. Вядома, што не ўсе здольныя, але большасць так. Людзі з натуры сацыяльныя жывёлы, а цяпер стала модна быць хіккай сярод зумераў. Ну і стала прынята хварыць дэпрэсіяй. На мой погляд, гэта звязана. Зноў ж такі, я не спецыяліст, але калі
табе цікавае маё меркаванне, яно такое. Трэба вучыцца жыць у сем'ях і ў грамадствах, якія складаюцца з сем'яў. Вучыцца сябраваць таксама. Я не думаю, што гэтаму можна навучыцца ў дарослым жыцці. Гэта трэба вучыць дзяцей. Менавіта таму я так трохі скептычна гляджу на ўсе гэтыя спробы прапаганды, там нейкай палітычнай агітацыі сярод дарослых людзей, дарослых беларусаў. Гэта, на мой погляд, не мае сэнсу. Трэба працаваць менавіта з дзецьмі, ствараць школы, ствараць нейкія колы для дзяцей, ствараць дзіцячы контент, дапамагаць людзям з дзецьмі шукаць іншых беларусаў, іншыя ініцыятывы, звязваць гэта ўсё ў адну структуру, якая будзе сама сябе падтрымліваць. Без гэтага можна выпусціць дахуліярд відэа, агітацыйных інтэрв'ю, усім похуй. Усе ўжо выраслі і свой досвед маюць. Гэта не зменіш. Хікаў вашых прыдумалі не зумеры, яны яшчэ да зумераў існавалі. Людзі не адрозніваюцца год ад году. Не згодны. Чаму? Адрозніваюцца. Розныя пакаленні адрозніваюцца. Ну, шкода, мабыць, што я не знайшоў нейкай статыстыцы па дэпрэсіі, хаця любая статыстыка па дэпрэсіі, яна будзе казаць, што раней дэпрэсіі было менш. Але любы чалавек, які больш-менш у гэтым разбіраецца, вам скажа, што хутчэй за ўсё гэта проста недадыягназаваная дэпрэсія. І вы нічога на гэта не зможаце прыдумаць. Ніякага аргументу. Таму што гэта ўсё піздёж пра гісторыю. Якія сем'я, калі мы грошы зарабляць будзем? Ну, для каго? Адно пытанне. Для сябе вы іх зарабляеце? Ці да наступных пакаленняў? Ну, калі для сябе, то окей. Ніхто вам не забараняе весці проста дэкадэнтны вобраз жыцця. Есці цукеркі проста цэлымі днямі. Быць child-free. Я нікому нічога не забараняю. Я тут займаюся, грубо кажучы, пошукам людзей з падобнымі думкамі, стварэннем пэўнай супольнасці, а не нейкім там прысвяшчэннем, прапагандай. Мяне гэта не цікавіць абсалютна. Сям'я — гэта ж атавізм, прагрэсіўная моладзь жыве для сябе. Ну, правільна, правільна. Хварэе яна таксама для сябе і забівае потым, самі разумееце, каго. Яшчэ 100 год таму сям'я была нашмат мацней, то бок атамізацыя была нашмат слабейшая. І РКН няцца таксама для сябе. Ну, вось я пра гэта сказаў. Я рада, што мы думаем аднолькава. Задавайце свае пытанні, пішыце свае меркаванні. У нас яшчэ на сёння ёсць відэа, якое мы можам паглядзець, так што будзе чым заняцца. Ось. Але я гатовы развязаць вашыя сумневы наконт тых ці іншых праблемаў. На нас, дарэчы, пасля лекцыі учора падышлі дзве жанчыны і пыталі, ці сапраўды там дэпрэсія лекуецца электрастымуляцыяй. Мы казалі, што так. І нават у Польшчы, здаецца, гэта стасуецца у цяжкіх выпадках. І спыталі яшчэ пра марыхуану. Ну, мы адказалі, што гэта такі дадатковы чыннік, які разам там з псіхатэрапіяй, з іншымі метадамі можа там быць проста дадаткам такім. Ну, дарэчы, ёсць там усялякія даследаванні пра псілацыбін і пра ЛСД таксама. Ну, я не вельмі ў гэтай тэме. Ось. Але пасля, потым, калі мы сябрам гэта абмяркоўвалі, я казаў, што насамрэч
Я быў бы больш задаволены быць аточаны людзьмі, якія лекуюцца ад дэпрэсіі марыхуанай, чым людзьмі, якія лекуюцца антыдэпрэсантамі. Я так сапраўды лічу. Прабач, калі дурное пытанне, але дзе знайсці інфармацыю пра данаты, колькі грошай за хвіліну гэтак далей. Я на Twitch нядаўна прыйшоў. У нас, глядзі, такія правілы. Я іх зараз выведу. Просто я не выводзіў сёння, таму што у нас сёння быў контент такі падрыхтаваны, лекцыя. Вось. Замова відэа. Можна замовіць відэа бясплатна па нулявой чарзе. Але сам разумееш, там у гэтай чарзе ўжо паднакапілася пэўная колькасць відэа, і мы дойдзем да твайго толькі праз пэўны час. Але калі ты хочаш мець прыярытэт, то можна замовіць там па першай чарзе. Гэта $1 альбо еўра за 10 хвілінаў відэа. Я лічу, гэта досыць дэмакратычныя кошты. Ось. Ну, далей, калі будуць там нейкія жаданні ў когосьці мець яшчэ большы прыярытэт, там ёсць там, $2 ці еўра за 10 хвілінаў, ёсць трэцяя чарга і так далей. Я думаю, прынцып зразумелы. А па нулявой чарзе можаце цэлыя відосы замаўляць, там, неважна, все цалкам бясплатна, няма ніякіх абмежаванняў па колькасці. Вось мне, блядь, уебанскі наш хлопчык замовіў пиздец душны відос, там, 2,5 гадзіны пра чачэнскі канфлікт, блядь, гістарычнае відэа. Я просто на відэа на стрыме забаўляў сябе як мог, там, паказваў Цапкалу, уключаў песні пра гаўнавоз, блядь, просто пиздец. І адзін з моих донатараў не вытрымаў гэтага і вырашыў замовіць па першай чарзе сабе відэа там ежа сармата. Вось мы паглядзелі ў выніку. Але там гадзіну трэба пра гэтую чачэнскую хуйню яшчэ даглядзець. Таму, блядь, рыхтуйцеся нахуй. Так, ну у мяне у атачэнні ёсць і тыя, што з Марываннай лепей як людзі. Ну правільна, я згодны. Нават улічваючы тое, што я таксама адмоўна стаўлюся да любых наркотыкаў, у тым ліку да марыхуаны. Ну, як бы строга кажучы, марыхуана гэта не наркотык, але гэта не значыць, што ён не ўздзейнічае шкодна на наш арганізм. Ён забівае там канабіноіды забіваюць neuроны. Я думаю, калі вы сустракаліся, як я ўжо сёння казаў, з асобамі, якія праз доўгі час займаюцца травапаленнем, яны трошкі прытарможаны. У Польшчы не забаронена марыхуана ці толькі ў медыцынскіх мэтах. Вось гэта, дарэчы, цікавае пытанне. Ну, тыпу, яна дазволеная там у нейкіх мэтах, ёсць вось гэтыя крамкі, дзе прадаецца марыхуана, але там, здаецца, нейкі зусім нізкая завартасць канабіноідаў. Мне трэба пра гэта пачытаць яшчэ дадаткова. Наколькі я ведаю, менавіта ў лекаванні марыхуана не стасуецца ў Польшчы. Але я магу памыляцца. У Польшчы дэкрыміналізавана, калі невялікая колькасць грамаў. Ну так, ну тут не як у Беларусі з гэтым, але ўсё адно, як бы, паліць, напрыклад, у грамадскіх там месцах нельга, і ў прынцыпе, як бы, там ёсць пэўныя дазіроўкі, здаецца, якія можна ўжываць. Да і нават калі вялікая, рэальны тэрмін рэдка даюць з таго, што чуў. Ну так. Ну, у Польшы з гэтым парадак, як бы. Калі ты хочаш штосьці такое сабе знайсці, ты гэта знойдзеш. Я вось калі у 2022 годзе прыязджаў у Варшаву на Новы год з сябрам, мы вось хадзілі ноччу па Варшаве, і ў пэўны момант да нас падышоў чэлік, які пачаў нас запытваць: Мефчэба? Вось. Ну, вядома, мы адмовіліся ад такой прапановы, і я асуджаю наркотыкі. У Варшаве ўсё з гэтым добра.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вось бачиш, як я тобі. Вось бачиш, як я тобі допомагаю. Гроші з гоя стригчи. Ну так. Дякую тобі. Дякую, хлопчик. А наконт марыхуаны, я палю даволі доўга ды даволі шмат. Чамусьці з узростам стала вельмі мала прыкольнага эфекту, ды стала проста рубіць спаць. Таму больш не палю. Але пры тым, што маё стаўленне да марыванны моцна змянілася з падлеткавага ўзросту, яна ўсё роўна выдаецца нашмат меней небяспечнай за бухло. Ну так яно і ёсць. Так яно і ёсць. Бухло, у адрозненне ад марыхуаны, гэта сапраўдны наркотык, ну, этанол, выклікае фізычную залежнасць, выклікае абстынентны сіндром. Так што сапраўды марыхуана... Ну і я ўжо не кажу пра тое, што этанол таксама забівае нейроны. Таму сапраўды марыхуана гэта менш шкадлівая субстанцыя нашмат. Іншая справа, што за марыхуанай часценька ідзе культура, якую я не вельмі ухваляю. Ось, але гэта ўжо іншая справа. За алкаголем, зрэшту, таксама, але не абавязкова. Ну, з алкаголем ідзе, мы ведаем, якая вялікая культура усходняя. Агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі